Колькасць крымінальных справ, якія расследуюцца ў парадку паскоранай вытворчасці ў Віцебскай вобласці, узрасце. Пра гэта паведаміў начальнік управлення следчага камітэта Рэспублікі Беларусь па Віцебскай вобласці Владзімір Шалухін. Пры гэтым побач з аператыўнасцю вялікая ўвага надаецца якасці работы. За 4 месяцы бягучага года следчыя падраздзяленні вобласці завяршылі вытворчасць больш чым 2000 крымінальных справ. Узбуджана ж іх за гэты перыяд больш за 7000. Расследаванне большасці справ заканчваецца ў адведзены законам 2-месячны термін, 16% з іх на працягу 15 дзён. Сур'ёзная ўвага надаецца работе са зваротамі грамадзян. При выполнении других 347 граждан обратились. По существу 30% обращений было признано обоснованными, удовлетворено или полностью, или частично. В основном обращения касались расследования уголовных дел, принятых по решению по уголовным делам, прекращение, приостановление предварительного следствия, отказ от возбуждения уголовного дела, с ходатайствами проведения отдельных следственных действий. Также обращались граждане. Более 40 человек обратилось на прием личных руководств управления Следственного комитета.